Зайца народженого, перед усімі веками, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народженага, а не створанага. Зійшов з неба і учеловівся Духом Святого, з Дедом Марії, стався чоловіком, живаний сам за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погодне Писання, і взійшов на небо, садить праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, благодарство ним буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворця, Отця і Сина по плоті, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Веру в один святий католицький апостольський костюм. Визнаю один хрест для прощения грехов, чекаю воскрешения померлых, ця вічного життя. Визнаючи нашу віру у Єсуса Христа, узнесем до Бога Отця праз Яго посредництва наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, каб ён з удзячнасцю прославляў Бога і вёў усіх да збаўлення. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб цяжкасці, з якімі ён сустракаецца падчас абвяшчэння Христовага вучэння, умацоўвалі яго веру. Цябе просім. Молимся за тых, хто абараняе права чалавека, каб іх намаганні прынеслі чаканы плён. Цябе просім. Молимся за тых, хто прагне Божага прабачэння, каб яны адважыліся прыступіць да сакраменту пакаяння. Цябе просім. Молимся за парафіі, якія не маюць святыні, каб яны змаглі як мага хутчэй яе пабудаваць. Цябе просім. Молимся о благословленні і дарах Духа Святого, заступніцтве Маці Божої для Дар'ї ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб нашыя сем'і жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Добрый Боже, выслухай наши молитвы и одари потребными ласками тых, за кого мы сегодня молимся. Праз Христа, Пана нашего. Yeah.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Ойча, з належною пашаною, складаючи найсвятейшу ахвяру, покорно Тебе просим, каб яна была Тебе на хвалу, а нам на збавление, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці, узносили на Пана, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ускрикаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна нам ищения, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна нам ищения. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто у ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Дай нам
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, да памажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў у мяне. І будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Усемогутный Боже, учини, каб мы досягнули избавлення, задатак якога атрымалі ў гэтым сакраменце, праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Найперш шчыра дзякуем усім за ўсялякую дапамогу на карысць касцёла, кляштара, за прыбіранне касцёла, за ўсялякае дабро і малітву, няхай адудзячыць пан Езус і святы наш Отец Францішак. На гэтым тыдні азначаем, у аўторак 22 лютага свята катедры святога Пятра, апостола. У сераду 23 лютага ўспамін святога Палікарпа, біскупа і мучаніка. Прыгадваем таксама тым, хто яшчэ не прыняў сакрамент бежмавання, хоча яго прыняць у гэтым годзе. У нашым касцёле ёсць такая магчымасць, але трэба запісацца на падрыхтоўку ў закрысты, і гэтыя падрыхтоўкі ўжо распачаліся, і адбываюцца яны кожны аўторак у катэхетычным класе пасля вячэрняй святой імшы. Як звычайна, ў аўторак вячэрняя святая імша з набажэнствам да святога піву, і гэтую святую імшу можна слухаць праз радыё Марыя. 27 лютага, увага, перанесена з 4 сакавіка, у нашай парафіі адбудзецца адпуст святога Казіміра. Адпустовая святая імша будзе о 10 гадзіне. Роўна праз тыдзень у нас адпуст. Святую імшу будзе цэлебраваць брат Олег Вайцяховіч. Па шматлікіх просьбах, пачынаючы ад папяльцовай серады 2 сакавіка, ранішняя святая імша ў буднія дні пераносіцца з 8 гадзіны на 7:15. То бок, ужо з гэтага часу будзе у 7:15 раніцы, у буднія дні імша, а ў 8:00 ўжо і святой імшы не будзе. Запрашаем на сустрэчу міністрантаў, хлопцаў школьнага ўзросту, якія жадаюць служыць пры алтары Пана. Усіх кандыдатаў, усіх жадаючых запрашаем у суботу о 13:00. Звяртацца можна да брата Ігора і брата Владислава. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна набыць рэлігійную літаратуру і часопісы. Таксама, дарагія браты і сёстры, такая аб'ява, можа такі напамін, можа такі, ужо некалькі месяцаў ва ўсім паўсюдным каталіцкім касцёле існуе такая унікальная магчымасць прыслухацца да сябе саміх, абмеркаваць са сваімі блізкімі, памаліцца, разважыць гэта на малітве і шчыра адказаць сабе на пытанні, чым для мяне ёсць касцёл святы, якім ён павінен быць у 3-м тысячагоддзі, чаго яму не стае, што ў ім люблю, якая мая місія ў ім. І вось такой магчымасцю выказацца з'яўляецца сінод, які з кастрычніка распачаўся ў касцёле па ініцыятыве папы Францішка. Таму з вялікай просьбай звяртаемся да кожнага з вас так адказна паставіцца да гэтай справы, і можна выказацца такім чынам, што сінадальная камісія ў Беларусі падрыхтавала такую анкету спецыяльную, якая выстасавана была ў Рыме, і можна яе запоўніць. Друкаваныя анкеты ёсць пры выхадзе з касцёла на століку, калі скончыцца, то можна ў закрыстую звярнуцца. І можна іх запоўніць, не абавязкова адказваць на ўсе пытанні, хопіць толькі на тыя, якія дзесьці я, на якія магу адказаць. І да наступнай нядзелі ўключна, калі можна іх прынесці ў закрыстую, раздрукаваныя. Але яшчэ прасцей можна запоўніць Google форму, якую я выслаў на нашу парафіяльную групу ў Вайберы. Там проста запоўніць і выслаць, так бы там нажаць, і так прасцей. Па ўсіх пытаннях адносна сіноду і запаўнення анкеты можна звяртацца да мяне, брата Владислава, па тэлефоне ці ў Вайберы. Нумар ёсць на дошцы аб'яваў. Сардэчна вітаем нашага брата Александра, які прыехаў у свой родны горад з далёкай поўначы, з Докшыц. Дзякуем за Божае Слова і просім аб Божым благословенні. Прямо уезжать не хочется. Як эту любовь, як это супокой себе досягнуть, перед усім нам подказал псальм
падзяка. Касцёл не раз прыпамінае, каб дзякаваць Богу. Няхай сённяшні дзень будзе удзячнасцю, але кожны дзень на вечары варта дзякаваць за ўсе атрыманыя на працягу дня ласкі. Тады, калі прыйдзе цяжкасць, тады будзем памятаць, што шмат ужо што атрымалі. Таму на гэты час падзякі в гэтым дні хай узмацняе Божае благаславенства таксама. Пан з вамі. Нехай им благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите с упокои Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змагання, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, моцарем Божим скинь у пекла сатану и інших злых духов, які нас душу.